Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смоляков. Чыгунныя тюбинги для московского метрополитена поставить открытое акционерное товариство «Технолит Полоцк». Контракт заключены в 2015 году. Объемы вытворчасти и поставок прогнозуются до 500 тонн литья в месяц. Экспорт «Технолит Полоцк» по попередних оценках специалистов, что месяц складе 400 тысяч долларов. За 9 месяцев 2014 года экспорт предприемства в Витебской области в целом повялічыўся на 34,5% у параўнанні з аналагічным перыядам минулого года и склаў 2 миллиарда 106 миллионов долларов. Ставка на экспертизу. Наместник старшыні Дзяржаўнага камітэта судовых экспертыз Беларуси Сергей Яўмененко проинспектовал управление по Витебской области. Он наведаў балістычную лабораторию и лабораторию по даследаванні наркотычных сродкаў и психотропных рэчываў. Мясцовые специалисты працуюць экспресс-методом. Новый высокодокладный аппарат дазваляе ў сціслы тэрмін выявіць любую, нават самую минимальную колькасць наркотычных рэчываў. Такое сучаснае супердакладнае абсталяванне з'явілася ў Витебскім абласным управленні Дзяржкамітэта судовых экспертыз вясной 2014-го. И ў сённяшняй ситуации активного распаўсюджвання спайсу и іншых курыльных сумесяў оказывая неоценную дапамогу экспертам, а значит и правоохранителям. В настоящее время все областные подразделения Госкомитета по всей республике оснащены таким оборудованием, специалисты подготовлены и оказывают максимально возможную помощь правоохранительным органам в борьбе с этим злом. Акрамя таго, у Витебску наместник старшыні Дзяржкамітэта судовых экспертыз Беларуси правіў прамую телефонную линию и асабісты прыём грамадзян. Ён выслухаў людзей, незадаволеных заключэннямі экспертаў, и паабяцаў пераправерыць вынікі першапачатковых экспертыз. Менавіта такія сустрэчы з людзьмі дазваляюць выявіць болевыя кропкі ў рабоце экспертаў, заявіў Сергей Яўмененко. Працягваем выпуск. Будаўнічыя пляцоўкі прыцягнулі ўвагу Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Сёння толькі ў Віцебскай вобласці будаўніцтва разгорнута больш чым на 400 аб'ектаў, 80% з якіх маюць на сваіх тэрыторыях так званыя вагоны-бытоўкі. Ці ўсе яны адпавядаюць пажарнай бяспецы, ведае Виктор Праліч. Отсутствует раструб. Стоит на подоконнике, не обозначен. Соблюдается противопожарный режим. Разбор полету на территории гэтых бытовок отбывается уже не первый раз. Такая картина тут стала звыклой. Невыконание правил пожарной бяспеки уражвае, як и антисанитарный стан. И народная мудрость тут набывае далёку супярэчлівае адценне. Мяркуючы па ўсім, адказнага за супрацьпажарны стан прораба ў хуткім часе чакае протокол от пожарных. Основные нарушения правил пожарной безопасности в основном это эксплуатация самодельных обогревателей, эксплуатация так называемых буржуек, отсутствие первичных средств пожаротушения. Клопат аб пажарнай бяспецы будаўнікоў абмяркоўвалі на дзяржаўным узроўні. Дарэчы, за бягучы перыяд гэтага года наша вобласць не трапіла ў пажарную статыстыку на такіх аб'ектах. Але пажар двухгадовай даўніны, калі па віне кітайскіх будаўнікоў ГЭС, якія пражывалі на тэрыторыі дзіцячага лагера, у МНС пакінуў след недаверу. На гэты раз іх пажарную пільнасць падводзіць толькі ламаная руская мова. Здесь есть выключатели, да? Но снять и посмотреть, где пожар можно так стрелять. Нажать на рычаг, да? Ну, конечно, но. Нягледзячы на спартанскія ўмовы жыцця, прадметаў цывілізацыі тут хапае. Дастаткова тут і памятак для іх бяспечнага выкарыстання. Відавочна адно, што тэхніка пажарнай бяспекі ў параўнанні з беларускімі калегамі у спецыялістаў з Паднябеснай выконваецца на больш высокім узроўні. Але ратаўнікі ўсё ж такі спяшаюцца нагадаць аб адказнасці, да якой могуць прыцягнуць у выпадку незахавання належнага стану бытавых памяшканняў. По всем выявляемым нарушениям принимаются меры административного воздействия. Напоминаю, что максимальная сумма штрафов на должностных лиц руководителей до 4,5 миллионов рублей, на юридические лица до 30 миллионов. Будаўнічыя пляцоўкі застануцца пад увагай МНС і пасля прафілактычнай дэкады, якая завершыцца 20 лістапада. Виктор Праліч, Леонид Табола, навіны Віцебскі раён.
Працу МНС зараз хапае. Цяжкіх наступстваў узгарання ўдалося пазбегнуць дзякуючы пільнасці суседзяў і аператыўнасці ратаўнікоў. Пажар узнік сёння каля 13 гадзін у кватэры дома па Леніна 6721. Нецвярозы мужчына паставіў на пліту чайнік і заснуў. Узгаранне ўбачыў сусед з дома насупраць і выклікаў пажарных. На месца прыбыла і брыгада хуткай дапамогі, але пагарэлец не пацярпеў. Я пошел к маме проведать. Посмотрел в окно, живу напротив. Смотрю, открытое пламя. Ну, буквально, в смысле, открытое. Вот. Вызвал старатель, набрал старателя сразу. Приехали в течение, очень быстро приехали. В течение 5 минут. Это все. Что говорят, может, слышали, что там случилось? Ну, я спросил, там чайник на огне стоят. Полностью взорвался чайник. Ну и вроде как бы пьяный кто-то там лежит. Угорел, не угорел, не знаю. Да. За 10 месяцаў бягучага года ў вобласці адбыліся 435 пажараў па прычыне неасцярожнага абыходжання з агнём. 80% з іх узнікаюць па віне нецвярозак. 61 чалавек загінуў на пажарах у стане алкагольнага ап'янення. Да іншых тэм пачаўся прызыў ва ўзброеныя сілы. На тэрміновую ваенную службу і службу ў рэзерве ў Віцебскай вобласці плануюць прызваць амаль 1600 чалавек. Ужо працуюць абласныя камісіі, будучыя салдаты праходзяць медыцынскі агляд, прадстаўнікі воінскіх часцей узброеных сіл вывучаюць асабістыя справы і праводзяць адбор кандыдатаў на службу. У абласным военкамаце запэўнілі, на сённяшні дзень праблем па камплектацыі воінскіх часцей і фарміраванняў не існуе. Всего для прохождения срочной военной службы будет отправлено около 1300 призывников. Для прохождения службы в резерве будет направлено около 260 призывников. Призывники пройдут службу в воинских частях вооруженных сил, а также других воинских формирований на территории Витебской области, в городе Минске, Бресте, Марьиной Горке. Отправки на срочную военную службу в резерве продлятся с 14 по 28 ноября 2014 года. Сучасныя піянеры і акцябраты. У Віцебскай вобласці сёння іх налічваецца больш за 70 тысяч. На выязным пасяджэнні пленума Беларускай рэспубліканскай піянерскай арганізацыі, якое адбылося ў Віцебску, прадстаўнікі вобласці распавялі пра сваю працу і прынялі ў свае шэрагі новых хлопчыкаў і дзяўчынак. На прысвячэнні ў акцябраты пабываў наш карэспандэнт. Сёння на базе 38-й школы горада Віцебска 70 хлопчыкаў і дзяўчынак пашырылі рады акцябрат. І нягледзячы на свой невялікі ўзрост, упэўнена ведаюць, што значыць быць сапраўдным акцябронкам. Октябренок должен хорошо учиться и хорошо вести себя на уроках. Октябренок должен быть хорошим, очень хорошо себя вести на уроках и кому-то помогать. Хорошо учиться, хорошо себя вести. Ты хочешь стать октябренком? Да. Сваё піянерскае дзяцінства з цеплатой успамінаюць многія. Вось і намеснік старшыні аблвыканкама Уладзімір Цярэнціў узгадаў, як сам быў піянераў і падзякаваў кіраўніцтву БРПА за іх працу. Замечательно, что есть такая организация. Я думаю, что я не единственный и далеко не единственный. Поверьте, когда смотришь сейчас, вот там, скажем, очень многие личные дела наших и зампредов по социальным вопросам, и те, которые уже давно работают, и те, которые сегодня приходят, вот, скажем, вот эта вот статья действительно старший пионер-вожатый, учитель, секретарь райкома комсомола, очень многие, кстати, прошли. И сегодня работают, и работают великолепно. Поэтому спасибо за то, что делаете. Спасибо за то, что к нам приехали. Сёння Віцебская піянерская арганізацыя налічвае 74 тысячи акцябрат і піянераў. Хлопчыкі і дзяўчынкі выхоўваюцца на гуманістычных ідэалах. Мы продолжаем традиции той пионерии советской, но понятно, что формат немножко у нас уже изменился. Мы больше проводим интерактивные методики. Понятно, что мы уже вышли на международный уровень и сотрудничаем с пионерами России. Это тоже для нас очень значимо. Но традиции, конечно же, стараемся продолжать.
Віцебская вобласць актыўна працуе з моладдзю. Як распавяла старшыня Цэнтральнага завета БРПА Виктория Меннанова, гэты вопыт карысны і для Беларуси ў цэлым. Такую форму работы мы выбрали сравнительно недавно. Мы решили проводить наше заседание, выезжая за пределы города Минска, поскольку, на мой взгляд, есть чему поучиться в регионах страны, в частности, в Витебской области богатый опыт развития пионерской деятельности. Старшыні піянерскіх дружын у Віцебску абмяркоўвалі падрыхтоўку да 3-го рэспубліканскага збору «Я піянер сваёй краіны», рэспубліканскай дабрачыннай акцыі «Цуды напярэдадні Раства» і конкурс «Піянер года 2015». Александр Камович, Ян Пчэльнікаў, навіны, Віцебск. На гэтым выпуск навін завершаны. Я развітваюся. Да сустрэчы.